Пятрусь Броўка. Магіла. У бойцы за Гродна забіты яны. Салют развітальны заціх. Над свежым курганам чатыры сасны гамоняць з вятрамі аб іх. І ветры, праплыўшы пад вострам галі, далёка над краем шумяць. Пад зоркай сваёю на роднай зямлі спакойна героі ляжаць. Захутаны раны сяброўскай рукой, на тварах смяротная цень. Была пераправа праз рэчку цяжкой, а мне успамінаецца дзень. Мы ў пушчы, пад ботамі шамкае мох, не кратая цемра павек. Як шабля крывая над лесам вяток на золку хмары рассек. Ударыў прамень па сцягу палкавым. Паротна прымаем загад, штыкамі на захад сурова глядзім, дзе гіне замучаны брат. У наступ! Хвілінаю некалькі слоў прайшлі над шэрэнгамі рот. Мой лепшы таварыш, наводчык Пятроў, выдатна навёў кулямёт. Што ўспомніў ён гэтай світальнай парой? Мо сонцам расквечаны май, і стрэлы ляцелі чарга за чаргой, пакутны, ратуючы край. І бой разгараўся штораз гарачэй, гарматны праносіўся шквал, мы біліся, беглі, на сотай вярсце абвешчаны першы прывал. Пад'ехала кухня, з паходных бачкоў мы смачна пад'елі тады. Мой лепшы таварыш, наводчык Пятроў, зачэрпнуў з крыніцы вады. Таварышчы, гляньце, краіну азёр кідае знясілены звер. За гэты мурожны шаўковы прастор гатоў я памерці цяпер. Ён выпіў, не кінуўшы кроплі на дне, падняўшы кулак у гразьбе. Мне крыўдна. Навошта на тыдзень раней ён сам напрарочыў сабе? У бойцы пад Гродна забіты яны. Салют развітальны заціх. Над свежым курганам чатыры сасны гамоняць з вятрамі аб іх.